Вітаю ўсіх, шаноўнае гаспадарства. Сёння запрашаю вас да чароўнага гораду ў Андалузіі. Гэта сапраўдны рай на зямлі. Запрашаю вас у Малагу. З першага ж погляду гэты горад нехібна трапляе ў тваё сэрца, і ты атрымоўваеш асалоду з усяго навокал. Праз колькасць турыстаў няволей падумаеш, што турызм у Малазе гэта залатая жыла. І я хіба разгадаў сакрэт, чаму гэты горад так прываблівае падарожнікаў. Не праз тое, што тут нарадзіўся і жыве Антоніо Бандерас. Ды тым больш не праз два музеі Пабло Пікаса, который таксама тут нарадзіўся. Да вы што? Якая мясцовая кухня? Якія краявіды? Якія каты? Не, добра, каты тут клёвыя. Крыща. Мае даражэнькія, усё геніяльна і проста. Малага віртуозна зарабляе на ляноце. Да гэтага як на ляноце сваіх жыхароў, так і на турыстаў. Не верыце? То хадзім глядзець разам. Пачну з архітэктуры, а менавіта з кафедральнага сабору. Больш крутой фішкі ляноты я не спатыкаў. Вас не здзіўляюць гэтыя трубы пад самым дахам, которые нагадваюць арматы? Дык вось, гістарычна яны мелі функцыю муляжа і палохалі патэнцыяльнага ворага з мора, который думаў, што мае перад сабой непрыступную цытадэль, а не сабор. Магчыма, на відэа не будзе гэтак бачна, што касцёл недабудаваны. Проста мне паверце, што тут няма адной вежы і не дабудавалі даху. Праз гэта сабор празвалі Ла Манкіта, што значыць чалавек без аднае рукі. Справа ў тым, што будоўлю перапынілі напалеонаўскія войны і потым проста нанава не змаглі сабраць грошай. Гэта па афіцыйнай версіі. А мясцовыя легенды кажуць, што грошы проста пераказалі ў той час толькі паўстаючай краіне штатаў, каб дапамагчы аддзяліцца ад Брытаніі. І гэта толькі адна з версій, а існуе іх мільён. Фактычна ж, пасля марных спробаў сабраць фінансы ў другой палове 19 стагоддзя, ніхто да гэтай ідэі ўжо не вяртаўся, а з недастрою і адначасова цытадэлі муляжа раскруцілі турыстычны тренд. І гэта, мае каханыя, пры існуючым непрыступным замку. Алькасава, або каралеўскі замак, для мяне з'яўляецца помнікам ужо гістарычнай ляноты гішпанаў. Пабудаваная яшчэ за часоў арабскага панавання на Іберыйскім паўвостраве, крэпасць захавала ўражанне сваёй непрыступнасці і да сённяшніх дзён. Праблемай здабыць гэты замак перш за ўсё была кароткая адлегласць на разбег таранам. І тое, што нават пасля выламаных дзвераў асаднікі маглі доўга не прабіцца далей праз паварот калідора налева. Таму што, каб атакаваць, ваяр меў адхіліць шчытом свой левы бок і тым самым ствараў цудоўную мэту для стрэлкоў зверху. Да таго ж, ва ўсіх арабскіх замках на палудні паўвостраву захаваліся чароўныя сады і сістэмы фантанаў. Таму не дзівота жа, што пасля 800 гадоў арабскага панавання ішпанцы не нішчылі такіх пабудоваў. Гэта табе і цытадэль, і гатэль, і эстэтычная, і турыстычная асалода. Гэта ж проста нешта, люксус, муа! GPS вельмі свята хацеў мяне пераканаць, што на гэтым месцы павінна быць рака. І калі гледзячы з гэтай стараны масту можна яшчэ падумаць, што GPS проста памыліўся, то з гэтага боку я б ужо не быў такі ўпэўнены. І ўвогуле пейзаж нагадвае усе фільмы ў стылі «Свет пасля апакаліпсісу». Наступным пацверджаннем маёй тэорыі ўжо наконт турыстаў, мае каханыя, з'яўляецца гастранамічны сервіс. Гісторыя, мая харошая, была такая. З сяброўкай вырашылі пайсці да аднаго з пляжных бараў, каб скаштаваць тутэйшых морапрадуктаў. Аказалася, што мы прыйшлі на паўгадзіны зарана, таму мелі пачакаць адкрыцця недзе. Пайшлі, канешне ж, на пляж. І там я злавіў цудоўную, фантастычную магчымасць пазагараць у снежані. Шыкоўна, праўда? Вяртаемся, бар напаўпусты, а нам гавораць, што ўсё забраніравана. Спачатку мы падумалі абурэцца, што нам гэтага не сказалі раней, пасля паспрабавалі пацыганіць месца, але канчаткова і так мелі ісці шукаць чагосьці іншага. І калі мы нарэшце знайшлі іншае месца, і перад намі нарэшце паставілі сакавітую рыбку, аліўкі, шмат чаго яшчэ іншага смачнага, ну што тут скажаш, аж не абурацца расхацелася. Затое захацелася пажартаваць і перадаць прывітанні. Мой прафесор граматыкі заўжды, калі хацеў паправіць кагосьці са студэнтаў, што гаворыць нешта няправільна, заўжды казаў:
Вось калі б мы з вами размаўлялі ў Церенгіто, вось тады б гэта магло прайсці. Ну, тады, шановні пані прафесорze, запрашаю до Церенгіто. Цудоўна. Вы пабачылі, што ў маіх вывадах мы ўвесь час тапаграфічна знаходзімся ля мора. Гэта не выпадкова. У пэўным моманце найшла мяне ахвота купіць сабе курс кацерам уздоўж узбярэжжа і пазахапляцца малагай ужо з мора. Дык вось гісторыя такая. Купілі білеты, а пасля аказалася, што іншая фірма прапановвае тую ж паслугу за той жа ж кошт, але цана білету уключае бакал шампанскага. І тут мой габрэйскі характар падумаў, ці хочацца яму ўключыцца, і не ўключыўся. На наберажнай было і без таго настолькі прыгожа і прытульна, што я проста пакінуў чапляцца такіх дробязяў. А калі да таго ж яшчэ ўлез на кацер і лёг на сетку на пярэдняй частцы палубы. Каб вы разумелі, легчы на гэтую сетку было том яшчэ чэлленджам, таму што я быццам яно трымае да тоны, а ў галаве хуткі матэматычны падлік. А можа раптам гэта мае 90 там кілаграмаў будуць апошняй тоны, якой яна не вытрымае. То, канешне, ляжаць на гэтым кайф. Рэлакс татальны, шаноўнае гаспадарства. І нават калі людзі пачалі загароджваць сабой пейзаж, я да апошняга адцягваў момант, каб устаць на карму. Якое там шампанскае, мае каханыя, калі такое хараство? Напішыце ў каментарах, што мяркуеце наконт маёй тэорыі пра Малагу. Калі вам спадабалася гэтая вандроўка, пастаўце, калі ласка, сваю падабайку ды парайце гэты канал сваім знаёмым. І памятайце, мои каханыя, што культура ніколі не дзеліць. Культура заўжды яднае. А тым часам і да сустрэчы ў наступным роліку.